Сёння Беларусь адзначае дзень памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў. 32 гады таму Савецкі Саюз вывеў войскі з тэрыторыі Афганістана. У гонар памятнай даты праходзяць акцыі і мітынгі. Раніцай у кафедральным саборы святых апосталаў Пятра і Паўла адбылася памінальная служба. Падчас яе прагучалі імёны ўраджэнцаў Гомельшчыны, якія загінулі пры выкананні воінскага абавязку ў Афганістане. У памяць аб воінах-інтэрнацыяналістах іх сябры і родныя паставілі свечкі ў храме. Ушанаваць памяць загінуўшых і аддаць даніну павагі тым, хто прайшоў гарачыя кропкі ў далечыні ад радзімы, сабраліся каля мемарыяла помніка воінам-інтэрнацыяналістам. Тут кожны год 15 лютага праходзіць мітынг. Для многіх гэта месца сустрэчы з баявымі таварышамі. Тыя, хто страціў блізкіх на вайне, знаходзяць доказ. Аб подзвігу іх сыноў, братоў і каханых памятаюць. Больш падрабязны сюжэт аб тым, як прайшоў дзень памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў у Гомелі, глядзіце ў наступных выпусках навінаў. У гонар памятнай даты прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў наведваюць воінаў-інтэрнацыяналістаў, якім асабліва патрэбны клопат і ўвага. У гэтым доме пражывае Геннадзь Мікалаевіч Гарбачоў. Мужчына выконваў воінскі доўг у Афганістане, атрымаў сур'ёзнае раненне, стаў інвалідам першай групы. Геннадзя Мікалаевіча даглядае яго сястра, але без дапамогі неабыякавых людзей таксама не абыходзіцца. Члены ветэранскай арганізацыі і фонду міру сустрэліся з воінам-інтэрнацыяналістам, каб выказаць сваю падтрымку. Падобныя візіты, добрыя традыцыі і мэта ў іх заўсёды адна. Уручыць, исходя з нашых возможностей, некоторую ім матэрыяльную такую помощь, і тым самым, ну, немножко падняць ім настроение. І чтобы они і помнілі, і знали, што о них заботіцца государство, заботиться общественной организацией, потому что этих людей мы забывать не должны. Дню памяти воинов-интернационалистов будет присвечена сегодняшняя размова у студии программы «Диалог». Гость – старшиня Гомельской областной организации громадского объединения «Белорусский союз ветеранов войны в Афганистане» Михаил Жукевич. Глядите «Диалог» на телеканале «Беларусь-4 Гомель» у 19:20. Долучайтесь. Номер телефона прямого эфира 340-043. Свои питания так само можно отправить на Вайбер.